кім не хоча гаварыць Лукашенка, якія новыя законы чакаюць беларусаў, а таксама чым здзівілі беларускія пенсіянеркі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко адмовіўся размаўляць са сваімі марыянеткамі. Дэбаты так званых кандыдатаў у прэзідэнты Беларусі пройдуць 9 і 16 студзеня. Абодва разы іх будзе трансляваць беларускае тэлебачанне, але сам Лукашенко на іх не прыедзе. Пра гэта ўжо паведамілі афіцыйна, таму яго спойлерам прыйдзецца імітаваць дэбаты аднаго з адным. У прынцыпе, для Лукашэнкі гэта тыповыя паводзіны. Гэты просты прапагандысцкі прыём паўтараўся і на мінулых выбарах. Удзельнічаць у спрэчках на думку Лукашэнкі не мае сэнсу, бо замест словаў за яго кажуць яго справы. На нармальных дэбатах за гэтыя справы у Лукашэнкі з радасцю публічна б і спыталі, але ж цяпер дэкаратыўныя персанажы тыпу Гайдукевіча ці Канапацкай, вядома ж, такога дазволіць сабе не могуць. І тым не менш, нават на такія дэбаты Лукашенка ісці ці то пабаяўся, ці то не захацеў. Увогуле, ён толькі аднойчы удзельнічаў у перадвыбарчых дэбатах. Гэта было 30 гадоў таму, на першых беларускіх прэзідэнцкіх выбарах 1994 года. На дэбаты Лукашенко не ходзіць, а вось на танцы з асалодай. Сёння ў яго палацы незалежнасці прайшоў навагодні баль для моладзі. На пачатку з прамовай выступіў сам Лукашенко, які заўважна загарэў пасля сваіх паездак па Блізкім усходзе. Прычым цікава, што ў выступе Лукашенко згадаў Паўла Латушку, які і прыдумаў гэтыя балі, але ж па імені яго не назваў. Ну затое Лукашенко хоць не стаў крыўляцца і перакручваць прозвішча Латушкі, як нярэдка рабіў раней. Как-то давным-давно ко мне пришел один человек, не хочу называть его фамилию, он сегодня человек не наш, как говорят, и предложил западную притащить сюда демонстрацию в виде венского бала. Затым Лукашенко пусціўся плясаць вальс. Танчылі на гэтым балі і чыноўнікі. Вось, напрыклад, ажно трое вядомых наменклатуршчыкаў на адным фота. На першым плане старшыня Рады бяспекі Вальфовіч, за ім былы міністр інфармацыі Пярцоў, а яшчэ далей бачная чырвоная патыліца Ігара Карпенкі, кіраўніка цэнтрвыбаркама, якім Лукашенка замяніў Лідзію Ярмошыну. Тым часам у прыхільнікаў Лукашэнкі сёння дзве галоўныя праблемы. Гэта 20-й год і 90-е. Логіка тут у іх простая, што ў 90-х, што ў 20-м Лукашенка ўсіх выратаваў. Тэма для прапаганды не новая, але цяпер гэтыя наратывы распаўсюджваюцца асабліва актыўна, бо выбары ўжо блізка. Напрыклад, у дзяржаўных установах пачалі вывешваць агіткі, у якіх упраўладнае аліўе нашынкованыя і цытаты Лукашэнкі, і страшылкі, і проста выдумкі. Напрыклад, сцвярджаецца, што кіраўніцтва Беларускага народнага фронту ў лютым 94-го года склікала людзей на мітынг у Мінску, абяцаючы кожнаму удзельніку па адной сасісцы. Зразумела, ніякіх доказаў ці крыніц гэтай інфармацыі не прыводзіцца. Падключаюцца і персанажы, якіх лукашэнкаўцы лічаць зоркамі і лідарамі думак. Тацяна Рудакоўская, вядучая АНТ і кіраўніца дырэкцыі ранішняга вяшчання, цяпер расказвае ў інтэрв'ю і пра 20-й год, і пра 90-е адначасова. Яна сцвярджае, што на пратэсты ў Беларусі выходзіла маладое пакаленне, якое вырасла ў сыты час і якое не ведае і не бачыла, што такое дрэнна. Далей цытата. А я выдатна памятаю 90-е, распад Савецкага Саюза і час, калі прыходзіш у краму, а там нічога няма. Стаіш, чакаеш хлеба, які разбіраюць яшчэ гарачым. Заходзіш ва універмаг, а там пустыя паліцы. Не хачу вяртацца ў тыя гады, таму буду рабіць усё магчымае, каб у тых, хто спрабаваў здзейсніць пераварот, нічога не атрымалася. Буду стаяць на інфармацыйнай перадавой. Канец цытаты. А беларускім школьнікам будуць расказваць пра падзеі 20-го года на уроках. Міністр адукацыі Андрэй Іванец паведаміў, што адпаведная тэма з'явіцца ў падручніках па гісторыі для 11 класа. Як яна будзе асвятляцца, вы, напэўна, і самі разумееце. Мінчук прыйшоў на збор подпісаў за Лукашэнку і выказаў усё, што пра яго думае. Гісторыя для мужчыны скончылася кепска. Жыхара Мінска затрымалі, а цяпер і судзілі. Што канкрэтна ён сказаў, невядома, але ў матэрыялах суда фігуруе фармулёўка пра прыніжэнне гонару і годнасці Аляксандра Лукашэнкі. У выніку мужчыну адправілі ў калонію. Суд даў яму 1 год і 6 месяцаў за кратамі.
За один вечар у Мінску ў сваіх ванных патанулі ажно двое чалавек. Адно трагічнае здарэнне адбылося на вуліцы Варанянскага, а іншае на Ванеева. У абодвух выпадках загінулі пажылыя людзі. Жанчына, якой было 84 гады, і мужчына, якому было 68. Прычым гэта ўжо далёка не першыя такія выпадкі. Усяго за гэты год у ванных загінулі як мінімум 6 беларусаў. Яшчэ адна бяда здарылася ў Століне. Там муж і жонка пайшлі ў лазню і ўчадзелі. Жанчыну у выніку шпіталізавалі, а мужчына, на жаль, загінуў. Меркаваная прычына трагедыі крыецца ў тым, што сужэнцы заўчасна закрылі засоўку каменапечкі і чадны газ пайшоў унутр памяшкання. Таксама дзікая гісторыя адбылася ў Бабруйску. Там жанчына гатавала вячэру і загінула проста на сваёй кухні. Што дакладна здарылася, невядома. Абгарэлае цела жонкі, якое ляжала проста на ўключанай пліце, знайшоў муж. Але экспертыза паказала, што 65гадовая жанчына была ў стане алкагольнага ап'янення. У яе крыві знайшлі 3 праміле. Унікальная дызайнерская прыдумка ці пошук дуракоў з грашыма. Мінчанка знайшла ў продажы сукенку з бабл-плёнкі. Гэта такая пластыкавая упакоўка шарыкаў, у якую звычайна заварочваюць хруткія рэчы ці тэхніку. Прадае сукенку вядомы беларускі брэнд Дзенвер, а каштуе яна 280 рублёў. Дадаткова можна купіць і пінжак ці жакет з аналагічнага матэрыялу, але ён абыдзецца даражэй, ажно ў 380 рублёў. Праўда, калі сустракаць у такім строі Новы год, то госці дакладна здзівяцца. Колькасць лімітаваная, выраблена ўсяго 20 такіх сукенак і пінжакоў. Ва ўкраіне ўзялі ў палон беларуса, які ваяваў на баку акупантаў. Мужчыну завуць Артур Яфрэмаў, яму 37 гадоў. Ён з Касцюковічаў Магілёўскай вобласці. Мяркуючы па аповедзе, апошнім часам ён ці то жыў, ці то працаваў у Расіі, а скончылася гісторыя вось так. Город Костюкович, Могилевская область. Менты меня приняли, давай прессовать, подписывать контракт на войну. Ну, я первый, второй раз отказался, третий. Потом я тоже опять напился, меня прессанули, опять взяли, и я их пьяный взял и подписал. А потом, когда трезвел, уже поздно было, я уже был в Воронеже, меня уже завезли туда пьяно. У Беларусі з'явяцца новыя законы. Цяпер лукашэнкаўскія дэпутаты ўзяліся за закон аб правах дзяцей. Туды хочуць унесці некалькі зменаў. Напрыклад, людзям, якія мелі судзімасць за палітыку, забароняць працаваць педагогамі. У афіцыйнай фармулёўцы выкарыстоўваюцца словы злачынствы экстрэмісцкай накіраванасці, але ж сёння гэта ў 99% выпадкаў азначае палітычныя справы. І такі нечаканы паварот не дзіўны, бо распрацоўвалі змены ў законе не толькі чыноўнікі Мінадукацыі, але і сілавікі з Генпракуратуры і Міністэрства ўнутраных спраў. Акрамя таго, і бацькам, і іх дзецям вырашылі дадаць абавязкаў. Цяпер беларусы будуць абавязаныя прывіваць сваім малым павагу да законаў, а таксама гістарычных і нацыянальных традыцый Беларусі. Акрамя таго, бацькі будуць павінны абараняць дзяцей ад шкоднай інфармацыі ў інтэрнэце, а дзяцей заканадаўча абавяжуць клапаціцца пра сваё здароўе і весці здаровы лад жыцця. А таксама, цытата, паважаць дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь і захоўваць гістарычную памяць аб гераічным мінулым беларускага народа. Цяпер законапраект унесены ў парламент, дзе яго павінны прыняць у 2 чытаннях. Пасля гэтага яго разгледзіць Савет Рэспублікі, а затым ён паляціць на подпіс да Аляксандра Лукашэнкі. Толькі пасля гэтага дакумент атрымае статус закона, а гэтыя новыя палажэнні ўступяць у сілу пасля афіцыйнага апублікавання. Надыходзячыя каляды гэта не толькі елка, салаты і падарункі. Для некаторых беларусаў цяперашнія каляды гэта сумнае і страшнае свята, бо сёлета як мінімум 30 беларускіх сямей правядуць і Новы год, і Раство ў турмах. Часам бывае так, што сям'я сутыкаецца з прэсінгам у дачыненні адразу да некалькіх людзей. Так за кратамі апынаюцца браты і сёстры, бацькі, дзеці, мужы і жонкі, якіх затрымліваюць і судзяць разам. І пакуль бацькі за кратамі, на волі часта застаюцца непаўналетнія дзеці. Часам чальцоў сям'і затрымліваюць паводле адной справы, а часам за салідарнасць адно з адным. Сярод сённяшніх палітзняволеных налічваецца мінімум 30 сямей, і гэта вельмі страшны рэкорд, бо за апошнія некалькі гадоў гэта максімальная колькасць сямей за кратамі. Адна крадзе, а іншую абакралі. Беларускія пенсіянеры працягваюць здзіўляць.
Цяпер махляры развялі 69гадовую жыхарку Мінска. Жанчыну апрацоўвалі яшчэ з лістапада, і за гэты час ахвяру прымусілі аддаць усе накапленні, набраць крэдытаў, а пасля і прадаць кватэру ў сталіцы. Для даставернасці махляры нават званілі жанчыне па відэасувязі, выкарыстоўваючы сімволіку сілавікоў. У выніку пенсіянерка перавяла ашуканцам больш за 100 000 беларускіх рублёў. Пасля яе спыніла банкаўская работніца, якая западозрыла, што нешта тут не так. У выніку частку грошай жанчына захавала, але тыя 100 000 ужо сышлі на замежныя рахункі, і вярнуць іх хутчэй за ўсё ўжо не атрымаецца. Іншая пенсіянерка сама нарабіла праблем у горадзе Свіслач Гродзенскай вобласці. 60гадовая жанчына цягам паўгода выносіла гарэлку з мясцовай крамы. Агулам яна скрала больш за 100 бутэлек, якія пасля выпівала сама ці разам з сябрамі. У выніку жанчыну знайшлі і завялі на яе крыміналку. Цяпер аматарка бясплатна закласці за каўнер можа атрымаць ад штрафа і да 3 гадоў калоніі. Дед Мароз памыліўся. Беларуска ў дэкрэце атрымала ад свайго працадаўца ажно некалькі пакетаў з навагоднімі падарункамі. Жанчыне, якая працавала раней у санаторыі пры Азёрны, перадалі ежы амаль на цэлы святочны стол. Жанчына атрымала кілаграм цукерак, фарэль, скумбрыю, аліўкі і масліны, шпроты і печань трэскі, 2 упакоўкі сыру, морапрадукты, невялікія кавалачкі свініны, ялавічыны і шмат чаго яшчэ, у тым ліку і асобны пакет замарожанага мяса і рыбы, плюс салодкі падарунак для дзіцяці. Жанчына абрадавалася, але ж хутка ёй пазванілі з працы і патлумачылі. Прадукты прыйдзецца вярнуць, бо работніца ў дэкрэце, таму ёй паложаны толькі салодкі падарунак для малога, а прадукты перадалі памылкова. Пакеты жанчына аддала і сама расказала пра гісторыю ў тыктоку, але падобна пасля гэтага ёй пазванілі з працы яшчэ раз, бо ролік жанчыны сабраў 500 000 праглядаў, але цяпер відэа выдаленае. Іранскі прадпрымальнік выканаў купалінку на старажытным іранскім барабане. Джамшыд Эбрахім Хані прыехаў у Беларусь 4 гады таму. Ён кіруе іранскім заводам парашковых фарбаў Белпека Пейнт, які знаходзіцца ў вёсцы Ізбіна-Вілейскага раёна. Але акрамя прафесійных якасцяў Джамшыд вельмі любіць музыку і сам іграе на тамбаку. Знаёмячыся з беларускай нацыянальнай культурай і музыкай, іранец захапіўся песняй «Купалінка». Джамшыд загарэўся ідэяй запісаць гэты твор у суправаджэнні беларускіх цымбалаў і іранскага тамбака. Сказана, зроблена. Вось такія навіны аўторка. Віншуем усіх з калядамі і жадаем усім нашым гледачам вясёлых святаў. Каб вашыя блізкія былі побач, каб хапала і здароўя і грошай, каб усе навіны былі толькі добрымі. Наступны наш выпуск выйдзе ў чацвер, таму каб нічога не прапусціць, падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў чацвер.